У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Amen. Пан з вами. І з Духом Твоїм. У справедливости з'явлюся перед обличчем Твоим, Пане. Насытимся, коли откроется хвала Твоя. Неделька – это день Господа, коли мы приходим до Дому Божьего на споткання, конкретне споткання з Єсусом Христом, кожен в своїх інтенціях, кожен щось просить, але так само і нехай буде у нас така інтенція, як просити Пана Бога моцної віри. Святая Мша відправляється в наступних інтенціях за члена урожанцових руж беззаганного зачаття на святейшей Панны Марии и Мати Божией с утешением их семьи. Так само молимся Божьей ласки и опеки на святейшей Панны Марии, заступництва Отца Фабияна и худшейшего выздоровления для ксенза Дмитрия. А в здоровье Божьем благословения опеки Матки Божией для Виктории Капустинской и даров Духа Святого для лекаров подчас операции и дальнейшего лечения. Так само молимся за померлых Олега Комко год после смерти, Дануты Куликовой год после смерти, Ирины и Вольги, за померлых скоро от Нины, 35-й год после смерти, скоро от Бронислава, и всех померлых семи скорот. За померлых Красовских Станислава и Антонины, Станислав и Антонины, так само за померлых Гришан Людвиг и Адели. Просим о пробачении грехов и как были у Владарстве Небесном. Перепросим Бога за наши грехи, как мы годно могли скласть их эту наисвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу всемогутному, и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Наисвятейшую, за всю Панну Марию, усіх аньолов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Пан Бог усемогутный, и отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане,
Помолимся. Боже, Ты блукающим показываешь святло Твоей правды, каб яны могли вернуться на добрую дорогу. Да поможи всім християнам откинуть тое, што супярэчыць іхняй веры, да імкнуцца до таго, да чаго Ты іх паклікаў. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве, валадарыць у єднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Читання книги пророка Амоса. У тые дни Амасия, святар з Бетеля, сказал Амосу: «Прозорце, иди, утекай у землю Юды, там ешь хлеб и там пророчь. А у Бетеле больше не пророчь, бо ён святыня короля и дом королевский». Отказываючи, Амос сказал Амасию: «Я не пророк и не сын пророка, бо я пастух, избиральник сикаморов, але пан забрал меня от овечек и сказал мне пан: иди, пророчь народу моему Израилю». Это Слово Божие. Покажи нам, Пане, свою милосердность. Покажи нам, Пане, свою милосердность. Послухаю, что говорить Пан Бог. Ён спокой обвящає народу и святым своим. Сапраўды Его збавленне близкое для тых, кто боится Его. И слава Божия будет жить на нашей земле. Покажи нам, Пане, свою милосердность. Милосердность и верность сустренутся разом, справедливость и спокой поцелуются, верность вырастет с земли, а справедливость будет позирать небеса. Покажи нам, Пане, свою милосердность. Понадорить нас счастьем, а земля наша даст свой плен. Справедливость пойдет перед им и поставить на шлях кроки свои. Покажи нам, Пане, свою милосердность. Читание другого послания святого апостола Павла до Ефесцев. Благословенный Бог и Отец Пана нашего Иисуса Христа, який благословил нас у Христе всяким духовным благословением на небесах, бо Он выбрал нас у Им перед створением свету, как мы были святыми и беззаганными перед Им у любови. И Он предвызначил нас для усыновления праз Иисуса Христа, поводле уподобания Своей воли, дзеля хвалы Своей прославленной ласки, якую Он одарил нас во умилованным. В Им мы маем откупление Ягоною кров'ю, дарование провинов, поводле багаття ласки Ягоной, якою щодро одарив нас во всілякій мудрості і розумінні, дозволивши нам познать таємницю Своєї волі, поводле Своего уподобання, якою ранее поклав їм для сповнення повноти часу, как об'єднать усе у Христе, тое, что на небе и на земле. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
Пан з вами. и с духом Твоим. Читання Святого Євангелія паводле Марка. Хвала Тебе, Пане. У той час Єсус покликав 12 і почав висилати їх подвоє, і дав їм ладу над нечистими духами. І наказав їм не брати у дорогу нічого, апрача тільки кія, ні хліба, ні торби, ні меді у поясі, але обуватися у сандалі і не апранать двох вопратах. І сказав їм: «Коли де увойдете у дом, заставайтеся там, покуль не вийдете оттуль. І коли в яке місце не приймуть вас і не будуть слухати вас, то, выходячи оттуль, обтрасите пыл, что под ногами вашими, деля сведчення супроть их. И, пайшоўшы яны, проповедовали покаяние, и выгоняли шмат дэмонов, и шмат хворых намашивали алеем и вылечивали». Гэта слово Пана. Хвала Тебе, Христе. Праз сваё навучанне Jesús Христос з вучнямі не толькі не раз тэарэтычна, але і практычна ўжо паказваў, што і як трэба рабіць і чыніць. У сённяшнім Евангеліі чуем канкрэтныя ўказоўкі, іначай кажучы, інструкцыі, што маюць рабіць вучні. Напэўна, мог іх агарнуць страх, ну бо заўсёды былі з Jesúсам Христом, бачылі, што як чыніць, а тут і кажуць уже конкретно: па дваіх ідзёце і робіце тое, і як гэта рабіць. Ну так, іначай кажучы, калі чалавек вучыцца на права і хоча здаваць на права, калі ён знаходзіцца з інструктарам, то ён заўсёды будзе падказваць: тут і прытармазі, тут і газу, права, лева, і чалавек сябе чуюць такі пэўным, што нічога з ім не станецца. А тут ўжо няма Jesúса Христа. Яны павінны набраць гэтай адвагі і дасягнуць той мэты, якой ім наказаў Jesús Христос. Іначай кажучы, якія б яны не былі, якія б не былі іх думкі, Jesús Христос, Бог, паверыў ім. Так як верыць і нам, кожнаму чалавеку. Яны папросту не толькі павінны цяпер даверыцца Богу, але і паверыць, што націкавіў саміх сябе. Калі гэтага няма, чалавек заўсёды будзе мець на кагосьці, на штосьці надзею, але сам можа нічога не рабіць і не чыніць. Пагэтаму тут яны ўжо як дарослыя, уже самастойныя, робяць наказы Jesúса Христа. Таксама і ў нашым духоўным жыцці, не толькі ў духоўным, але тут і в зямскім, колькі нам бы гадоў не было, як не жылі, але калісьці даходзім да такога стану ўжо самастойнасці. Уже не раз не дасць нам рады хтосьці старшы, альбо не ведаем, да каго прыйсці. Прымаем тое ці іншае рашэнне ўжо самі. Вельмі важна глядзець тое, што, аднака, Jesús Христос, гледзячы на апосталаў, напэўна, іх мог агарнуць такі звыклы чалавечы страх, нават нявер'е, невядомасць, што з імі будзе, як іх патрактуюць людзі. Ну, бо тут па-рознаму ёсць. Самі ведаеце, не раз зарана пайдзеце ў працы, першы чалавек такі будзе негатыўны, што ўжо все, цэлы дзень уже развальваецца. А можа быць іначай, прыходзіш все такія задаволеныя, радасныя, і сам маеш такі пазітыўны хумар. Цяпер мы прыйшлі да Дому Божага, і Jesús Христос таксама вучыць нас маліцца. Вучыць таксама і трактуюць нас па-людскі і паказваюць, даюць тыя чи іншыя сказукі. Гэта 10 прыказанняў Божых. Самае такое канкрэтнае, якое мы павінны ведаць. Калі не ведаем, як саграшылі, не ведаем, у чым грэх, чытаем прыказанне Божие. Там нам все будет рассказано, показано, што мы не так учынілі ў сваім жыцці. Поэтому, калі чалавек прыходзіць да Дому Божага, напэўна, ён павінен ачысціць сваё сэрца, ачысціць сваю душу. Гэта такое спатканне, канкрэтнае спатканне з Jesúсом Христом. Поэтому, калі мы прыходзім, вельмі добра, калі чалавек спавядаецца, прызнаецца ў сваіх правінах. Многія кажуць:
нават калісьці, навошта спавядацца і так тое самае робім, і так грашым, і так прыйдзем праз месяц, 2 год, і будзем казаць тыя самыя ўчынкі. Але так іначай разважаючы, ну то ў кватэрах, чи ў мяшканнях, чи ў дамах, мы ж прыбіраемся ад часу да часу. Мы ж не можам заўсёды знаходзіцца ў брудзе. Навошта прыбіраць, ну і так все ж забрудзім. Але это паказваць наше ачышчэнне, і мы распачынаем ад нова. Калі прыходзім да Дому Божага, не прымаем камуніі, гэта вот так як бы прыйшлі бы да крамы, паглядзелі, нічога не ўзялі і пашлі. Іначай кажучы, так як бы нас запрасілі ў госці, а мы нічога не скаштавалі. Толькі так пасядзелі, паглазелі. Поэтому і нам даецца гэты шанец, каб мы тут і ў касцёле набіраліся вот такіх пазітыўных эмоцый, каб перамянялі сваё жыццё. Не заўсёды вучні апостолы былі з Езусам Христом, такім фізычным сэнсе, але ўжо былі самі. Мы таксама прыходзім, ну, і вучымся, нават пераходзім цераз розныя цяжкасці. Пагэтому, гледзячы на апостолаў, яны пайшлі, яны зразумелі Езуса Христа, бо не раз ёсць такое, што вот сколькі разоў не кажы, вот да чалавека вот не даходзіць. Ну, тут даходзіць да яго з 10-го чи з 20-го раза. Можа, мелі таксама апостолы, але кожную інфармацыю, калі мы чуем, ну, то павінны навучыцца ўспрымаць, фільтраваць, паразважаць, каб от не нарабіць такіх пэўных памылак, якія ёсць в нашым жыцці. Ну, так, бо не раз не так пачуем, не так патрактуем, і тады можам нават яшчэ больш нашкодзіць. Вот, каб я цяпер бы, напрыклад, такой выраз, от падышоў зараз да лаўцы, адзін не падыйду спакойна, напрыклад кажу, і сказаў бы такі выраз: Езус паклікаў 12 і пачаў высылаць іх падвое шопатам, і каб кожны перадаў бы гэты шопатаў вот тое, што цяпер сказаў. Ведаеце, што бы да апошняга дайшло бы? Бздуры. Уже ввогуле нават бы іншы тэма быў бы. Вот так мы не раз можам пераварачваць тую чи іншую інфармацыю, якую чуем. Поэтому калі мы слухаем, тады, калі не разумеем, для нас ёсць святое пісанне, кнігі, газеты і гэтак далей, тады складаем штосьці канкрэтнага і мудрага. Поэтому і вучні пашлі. Па факту яны што чынілі? Выганялі шмат дэманаў, хворых намашвалі алеем, вылечвалі, рабілі дабро. Не раз чалавек ведае, што вот, ну, трэба зрабіць дабро. І не раз кажам, вот я хачу для яго як найлепей, а выходзіць, што як заўсёды. Ну, бо мы не заўсёды ведаем, як гэта рабіць дабро. Нам толькі выдаецца, што мы хочам учыніць, каб дапамагчы чалавеку, але аказваецца, праз гэта можам рабіць і дрэнныя ўчынкі. Напрыклад, вот каб я цяпер шоў бы з лесніцы з гэтых ступенек, спаткнуўся і ўпаў. Што б вы рабілі? Хутка кажыце. Хутенька кажыце, не думайце. Дабілі бы, да? Ну, што б зрабілі бы? Падняцца. Дапамаглі бы падняцца, дапамога была бы. Я гэтае пытанне задаў, я вам адразу прызнаюся, я вас справацыраваў. Я ведаў, што вы так адкажаце. Чаму? Я не даў вам падумаць, бо каб вы падумалі, то, можа быць, іначай бы на яго адказалі бы. Хутчэй кажыце. Напрыклад, я падаю і ляжу. Хто-нибудь падыходзіць дапамагчы, каб стаць. А пры падзенні я ламаю пазваночнік. Чым бы гэта бы скончылася бы, гэтая дапамога? Смерць на месцу. Ну, але ж вы хацелі дабро ўчыніць, дапамагчы. І не раз мы гэта да канца не разумеем, не разважаем, не ўспрымаем, і тады можам яшчэ нават больш нашкодзіць. Пагэтаму сённяшні дзень, таксама вот нядзельны дзень, мы прыходзім на спатканне з Езусам Христом. І мы, как людзі веруючыя, павінны навучыцца даверыцца Богу, які Он паверыў нам. Каб мы духовно не топталіся на адным месцу, а немножко морально и духовно развиваліся. Гэта ўжо ад нас залежыць. Не раз, як маладзёж кажа, навошта мне хадзіць да касцёла?
Моя бабушка ходзіць кожны дзень, ну не ўсе не кажу, прыходзіць яшчэ злая нейкая яшчэ больш. Чаму яе там вучаць, невядома. Так не раз мы можам патрактаваць, бо не ўспрымаем пэўныя рэчы. Але калі мы духоўна змяняем сваё жыццё, тады яно троху ўжо іначай. От паглядзіце, вот святыя людзі, яны на самой справе з неба не зваліліся, они вот жылі сярод нас усіх. І кожны з нас імкнецца да святасці. Да? Як ведаем, памятаем, што такое касцёл. Касцёл – гэта толпа грэшнікаў, якія ідуць да збаўлення. Здесь святых няма. Ну, калі хтосьці есть, руку падніміце. Каб усе паднялі, его было бы цікава. Вот мне туда глупо бы сталося. Да? Паглядзіце, кем была Мария Магдалена? Кем? Як? Только так деликатней скажите. Ну, женщина с пониженной социальной ответственностью. Так? Паглядзіце, яна прыйшла на спатканне, вот як мы цяпер на мшы знаходзімся, это спатканне з Ісусом Христом. Яна прыйшла на яго на спатканне як грэшніца, а ушла як святая. А мы не раз прыходзім, як эти грэшнікі, і гэтак далей, і такія самыя адыходзім. Нічога не змяняем, чы не хочам, чы не ўдаецца. Зразумейце, на самой справе молиться вельмі цяжка. Ну, нам так выдаецца, мы ведаем, Ойче наш, там, Вітай Марыя, хвала Айцу, але не раз мы павінны таксама научыцца да Бога звяртацца такой медыцыннай малітвай сваімі словамі. Калі мы штось, мы не раз мы любім казаць: Пане Божа, дай, Пане Божа, учыні, а можа нам не раз трэба памаўчаць, можа ён штосьці нам хоча сказаць. Шум, гам не раз у сэрцы, у душы, мы не маем часу. Вот як запытацца, Jesús Христос вучняў навучыў любіць такой бязмежнай любоўю. Каб запытацца, чаму той чи іншы не ходзіць да касцёла, чи не моліцца, мы ж заўсёды знойдзем нейкую адгаворку. Не маю часу, працую, і гэтак далей. Ну, шмат таго выдумаем. Але паглядзіце, калі сапраўдная любоў на пачатку, калі людзі, калі чалавек закаханы адзін другім, асабліва гэта можна заўважыць у маладых, якія бы не занятыя не былі, заўсёды знойдуць час на СМС альбо зазваніць нават на 30 секунд. Заўсёды знойдуць час. Не будзе ніякай адгаворкі. Чаму? Бо гэта ёсць та сапраўдная любоў. Таскуюць адзін па аднаму, думаюць адзін аб другім. Поэтому, калі мы прыходзім, чаму у малітве звяртаемся напрамую, як кажуць, навошта мне прыходзіць да касцёла, я дома памалюсь. Ну гэта тое самае, як бы две любімыя асобы цалаваліся праз шыбу. Ну нібы бачна таго, але ўжо не тыя самыя эмоцыі. Поэтому и Иисус Христос нас сегодня запрашает прийти до Дома Божьего. Мы пришли, ахвяровалися, ну бо жарко, правда? Бо тяжко. Поглядите, Маці Божия, якая была у стане благословленным беременная, коли пошла до Альжбеты, праз пустыню шла. В Израиле кто-нибудь был, ведаешь, что там 45-50 температура. А у нас машины есть, но мы не маем часу, хвилинки. И мы нараз сидим, терпим. И так само это наша ахвяра. Але добра, что мы пришли, это показывать то, что мы верные, достойные. Иисус Христос нас чекает, и мы принимаем Его в свое сердце, в свое життя, тому, что Он нам доверился. И нехай кожен из нас в Его поверить. Амен. Вызнаем нашу веру. Верую. Отца Всемогутного, Творителя неба и земли, всего бачного и небачного, и в одиного Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, за Отца народженного, перед всеми веками, Бога от Бога, светлого от светла, Бога сокровенного от Бога сокровенного, народженного от бесплодного,
Понтійськім Пілаті, був замучений і похований, і на третій день воскрес по подле Писання, і взійшов на небо, сядіть праворуч Отця, і знову прийде у хвалі, судить живих і померлих, і його володарству не буде конца. Віру в Духа Святого, Пана і Животворцю, який за Отця і Сина походить, якому разом за Отцом і Сином належить поклоніння і хвала, який промовляв раз пророком. Віру в один і святий католицький апостольський костюм, визнаю один і просто, я отпущення гріхів і чекаю возвращення померлих і життя вічного в будущому світі. Да Бога Отца, якому мы вызнали нашу веру, с доверием взнесем супольные молитвы и просьбы. Молимся за святий костел. Копьон Адана показывал свету соправдный сенс Христового учения. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за святого Отца, а так само за усіх біскупів і презбітерів, каб Бог освячав і умацовував їх обвящення Євангелія. Тебе просим. Молимся за кіраўнікоў дзяржаў, каб яны мудра вырашылі існуючыя палітычныя і эканамічныя праблемы. Тебе просим. Молимся за тых, хто не приймає Христа, каб яны поверили у Яго і знайшлі у Яго навучэнні адказы на пытанні, якія іх непакояць. Тебе просим. Вислухай нас, Молимся за тых, хто апынуўся у цяжкім матэрыяльным ці духоўным становішчы, каб яны атрымалі добразычлівую і бескарыслівую дапамогу ад родных і сяброў. Тебе просим. вислухай нас, Пане. Молимся за нас, удзельнікаў гэтай найсвяцейшай ахвяры, каб сённяшняя сустрэча з Христом напоўніла нас радасцю і спакоем. Тебе просим. Вислухай нас, Пане Боже, выслухай наши молитвы и просьбы, які живеш і владариш на веки вечные. з рук святарських анімілих, хліб з віном прийми в ахвяру, їх зміняєш кров'ю тіла Сина, живіш нас коштовним даром. Хай провини все зливає, Твій Пані гнів утішить, хай же з небом нас єднає, откуплення нам здобивши. Молитеся, каб мы вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. Нехай нам Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому костюлу святому. Милосердный Боже, глянь ласкаво на дары своего костела, перемяни их у духовный посилок для Твоих верных, ка примаючи его не узрастали у святость, праз Христа Пана нашего. Пан з вами. І з Духом Твоїм Гору серце, узносим їх до Пана. подякуємо Пану Богу нашому. Годно гэта і справедливо.
сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойче Усемагутны Вечны Божа. Ты праз кроў свайго Сына і моц Святога Духа сабраў да сябе сваіх дзяцей, якіх грэх аддаліў ад Цябе, каб Твой люд, з'яднаны на ўзор Святой Троіцы, стаў касцёлам, Христовым целам і жывой святыні Духа Святога, дзеля хвалы Твоей бязмежнай мудрасці. Таму разам і з хорамі анёлаў мы праслаўляем Цябе з радасцю усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Госанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит в имя Пана. Госанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Ісус Христос уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Ця, Усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расой Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёй нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаўся на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў тая падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего престя в хвале. Вспоминаючи смерти з мертвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табой і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Францыскам, біскупам нашым Юзефам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на васкрашэнне, і пра ўсіх, хто Твай ласцы дышоў з гэтага свету. Дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі удзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзефам і абраннікам, са святымі апосталамі і усімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Божа Ойче Всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Молимся до Отца Небесного, так, як нас научил Иисус Христос. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди во
Просім Тебе, Пане, збав нас от усього злоха, дай ласкаво супокою дні наші, допоможи нам милосердності Твоєї, каб ми були заўсёды вольні від граху і заховані від усілякого неспокою, чекали сповнення щасливої надії і прийстя збавця нашого Єзуса Христа. Бо Твое володарство и моц, и хвала навеки. Пане Єзу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм, спокой покидаю вам, спокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, али на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, а дарить його спокоем и едностью, які живеш і владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай завсёды будет с вами. Передайте ближнему знак супокою. Покой нам шести, покой с тобой. Баранко Божий, яки береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранко Божий, яки береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранко Божий, яки береш на себе грехи світу, одари нас спокоєм. Ось поранок Божий, ось той, який бере на себе грехи світу, благословленные покликаные на вечеру ягоную. Пане, Я не варты, каб ты увайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя.
покликал до веры. Ты нас любить научаешь. Прими подяку, наш Боже Ойче, о володару могутный в небе. За дар святой Евхаристии ты нам грехи пробачаешь. Прими подяку, наш Боже Ойче, о володару могутный в небе. Ты в нас життя одновляєш, бо ти завсюди єсть з нами. Прийми подяку, наш Боже Ойче, о володару могутний в небі. Умацаваныя Тваімі дарамі просім Цябе, Божа, каб, дзякуючы ўдзелу ў гэтым сакраменце, у нас зрастаў плён збаўлення праз Хрыста Пана нашага. Душпастарскія аб'явы на 15-й звычайны тыдзень. 15 ліпеня ў панядзелак успамін святога Бонавентуры, біскупа і доктара касцёла. 16 ліпеня ў аўторак на свяцейшай Панны Марыі з гары Кармель. Свята ў нашай ружы маці, Божай шкаплернай. Члены ружы будуць аднаўляць свае абяцанні Божай маці падчас святой імшы а 19 гадзіне. Калі хто мае намер даручыць сябе пад апеку Маці Божай шкаплернай і прыняць святы шкаплер, можна гэта зрабіць падчас паездкі ў Гудагай у наступныя выхадныя. У каго няма магчымасці здзейсніць пілігрымку ў Гудагай, абрад прыняцця шкаплера будзе праведзены 16 ліпеня ў аўторак пасля святой імшы а 19 гадзіне. Інфармацыя ёсць на дошцы аб'яву пры ўваходзе ў касцёл. Тыя, хто плануе паехаць у Гудагай 20 ліпеня, Людмила Валіцкая чакае вас каля ЛРК. Чакае уже чи ні? Уже чакае, если там ловит. У понеділок, середу і п'ятницю свята імша 9 гадзині раніцы, у аўторак, чацверг у 19 вечарам, у суботу у 9 раніцы, 19 гадзіны вечарам. У нядзелю, як заўсёды, у 11 і 18 гадзіне. Перад вячэрняй святой імшуй а 17 гадзіне пачнецца адарацыя Найсвятейшага сакраменту, падчас якой моладзь нашай парафіі правядзе набажэнства. Усіх запрашаем. Паглядзець будзе вельмі... Не паглядзець, памаліцца прыйсці будзе вельмі цікава. У нядзелю у ацэдзе імша ў 7:45 з раніцы, у Жацераве 9:15, у Новым Смержні а 13 гадзіне. Выказваем шчырую ўдзячнасць за ахвяраванне на працы па добраўпарадкаванні касцёла. У панядзелак неабходна выдаць 3500 рублёў майстру на закуп матэрыялаў для вітража у алтары. Калі ласка, ахвяруйцеся. У ларку яшчэ ёсць 6 номер часопіса «Аве Марыя», у якім змешчаны парадак інтранізацыі Найсвятейшага сэрца Езуса ў сям'і. Набывайце часопіс, каб ведаць, як праходзіць інтранізацыя, таму што падчас пастырскіх наведванняў будзем прысвячаць сем'і Найсвятейшаму сэрцу Езуса. Ёсць таксама і часопіс «Наша вера». Купляйце, калі ласка, гэта ўсё для вас. На сённяшні дзень і наступныя дні нашага жыцця прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вами. И с духом твоим. Яхай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в супокое Христа. Дякуем Пану Богу.
Боже, Ты прославляешь жыццёвы шлях выбраных слугаў Тваіх, якія пабожным евангельскім жыццём і адданым служэннем пашыралі сярод братоў і сясцёр пазнанне імя Твайго святога, абвяшчаючы Слова Тваё і ўдзяляючы святыя сакраменты. А дары ласкай хвалы алтара слугу Твайго айца Фабіяна, заступніка Сталпецкага, які сваёй апекай дапамагае нам зразумець знакі валадарства нябеснага на зямлі і абараняе нас і нашу айчыну ад нападкаў злога духа. Праз Хрыста, Пана нашага. Амин.